Кадровые перастаноўкі ў Беларусі даўно перасталі здзіўляць. Звычайна гэта проста ператасоўка тых жа людзей. Але сёння Лукашенко ўсё ж такі зрабіў нечаканы для многіх ход. Ужо былы міністр інфармацыі, адзін з галоўных ідэолагаў прапаганды Марат Маркаў, пераходзіць у культуру, а ягонае месца займае значна больш асцярожны і неканфліктны Дмітрый Жук. Ці рэакцыя гэта на удары па дзяржаўных медыях у Ютубе, у тым ліку блакавання, ці зменіцца тон у выніку беларускай прапаганды? Даведаемся ад Александра Класкоўскага ўжо неўзабаве ў нашым эфіры. Разам з перастаноўкамі ў інфармацыйным блоку Лукашенко абнавіў і шэраг іншых пазіцый. З'явіўся новы віцэ-прэм'ер Александр Терахаў, які раней кіраваў Менскбудам і сістэмай жыллёва-камунальнай гаспадаркі. У дзяржаўных медыях таксама ракіроўкі. Белта узначаліў Андрей Мохар, выхадзец з АНТ, а былога кіраўніка Федэрацыі прафсаюзаў Михаила Орду адправілі паслом у Манголію. На гэтым фоне паказальнай выглядае пазіцыя новага міністра інфармацыі Дмітрыя Жука. Падчас сённяшняй сустрэчы з Лукашэнкам ён ужо даў зразумець, у пытаннях магчымага блакавання Ютубу улады будуць дзейнічаць асцярожна і шукаць іншыя механізмы. Ці сапраўды гэта карэкцыя падыходаў, ці толькі новая рыторыка без змены сутнасці? Пакуль адкрытае пытанне. Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік выдання «Позірк», з намі на відэасувязі. Вечар добры вам, спадару Александр. Добрый вечар. Добрый вечар. Так, Маркаў, адзін з галоўных прапагандыстаў, і раптам культура, міністэрства, якое за апошнія гады было высушана, так, і кадрава, і ідэйна, і канцэптуальна, крытык толькі лянівы не крытыкаваў. У выніку для Маркава гэта паніжэнне, на вашу думку, бо вывад з ключавога інфармацыйнага фронту, так, кірунку, ці наадварот новая місія? Фактычна гэта перамяшчэнне па гарызанталі. Быў міністрам, кіраўніком аднаго ведомства, стаў кіраўніком іншага ведомства. Але, глядзіце, рэч у тым, што інфармацыя ў Беларусі гэта не інфармацыя з гледзяшча ўладаў, гэта прапаганда. Ніякай аб'ектыўнай інфармацыі яны не дапускаюць. Культура таксама, мы сёння паслухалі Маркава пасля таго, як ён атрымаў гэта прызначэнне, і ён таксама падкрэсліў, што культура гэта частка, складовая частка ідэалогіі. То бок і там ён прасоўваў ідэалогію, і тут будзе прасоўваць ідэалогію. Таму я нейкай нечаканасці, нейкай парадаксальнасці ў гэтым прызначэнні не бачу. Яшчэ вось такі момант я б адзначыў. Лукашенко сказаў, што вось, маўляў, Маркаву сказаў, што ён нібыта прасіўся на гэтую пасаду. Калі згадаць, дык ён не толькі яму, гэта ягоная такая завядзёнка, ці то тролінг, таму што, натуральна, калі б нават Маркаў і прасіўся, то з-за гэтага не стаў бы адхіляць міністра культуры Лукашенка, бо той Чарнецкі, папярэдні міністр культуры, прапрацаваў усяго год і 4 месяцы. Прычым сёння ён там з нейкім замежнікам чарговым сустракаўся, калі прыйшла пра ягонае зняцце з пасады. Так? З міністрам з Танзаніі, спадар Александр, сустракаўся сёння спадар Чарнецкі. Так, дзякуй, з Танзаніі. То бок, гэта таксама штрых, што Лукашенко імпульсіўна ўсё вырашае, нават людзей псіхалагічна не рыхтуе, вось такое стаўленне да кадраў. Але па сутнасці я што хацеў сказаць, што у Лукашэнкі прагучала, калі ён даваў наказы Маркаву сёння, што, маўляў, у нас нядобра ўсё ў сферы культуры, асабліва з тым, што тычыцца кіно. Таму, напэўна, ўсё ж такі і раней, дарэчы, Лукашенко таксама Чарнецка неаднойчы крытыкаваў, хоць той з акцёраў прыйшоў на гэту пасаду, але выцягнуць Беларусьфільм ён не змог. Зноў жа праз тое, што вядзе ідэалогія, і таму казённыя, сумныя гэтыя усе вырабы кінематаграфічныя атрымліваюць. Так у выніку, што тады ад культуры застанецца, спадар Александр, раз вы кажаце, што і тут са сваёй ідэалогіяй, там і так эта ідэалогія было у дастатку, а цяпер яшчэ
адышоў міністр, который хоць нейкім чынам быў звязаны з культурай і з гэтай сферай. Гэта толькі кіно, ці можа больш медыйнасці? Я ўжо не кажу пра тое, што ў нас чарговы хіба што будзе міністр, які па-беларуску нават не гаворыць, так? Але як вы думаеце, што апроч кіно можа палепшыцца ці нагу, што будзе далей з гэтай сферай? Я думаю, што нічога карэнным чынам не палепшыцца. Ну, можа, Маркаў лепшы адміністратар, але адміністрацыйнымі метадамі ў культуры няшмат чаго дасягнеш. Ну, Маркаў сёння, дарэчы, ён так зарысаваўся лібералам, кажа, мой падыход такі, што творчым людзям трэба не замінаць, хай яны там раскрываюцца. І тут жа пра ідэалогію, што усе яны павінны вызнаваць дзяржаўную ідэалогію, што яны павінны быць дзяржаўнымі людзьмі. Я сваімі словамі пераказвалі, сэнс такі. Дык вось пытанне, ці Маркаў, які шануе творчую індывідуальнасць, будзе дамінаваць, ці Маркаў, які будзе прасоўваць ідэалогію. Мне чамусьці здаецца, што другое. Таму ніякіх зрухаў да лепшага я ў сферы культуры не чакаю. Ну, пабачым, якое кіно пакажа нам Маркаў. Тут мы усе будзем у стане гэта ацаніць і сапраўдную і ягоную так эфектыўнасць працы на гэтай пасадзе. Пераходзім да міністэрства інфармацыі. Спадар Жук яго узначаліў. Ну і адразу кажа на той жа сустрэчы з Лукашэнкам пра асцярожнасць і адмову ад простых забаронаў. На вашу думку, ці ў гэтай сферы можа нешта зменіцца? Ну, прынамсі, вось рыторыка, стыль змянілася, так? Ну і спадар Жук, ён сам па сабе больш такі спакойны, памяркоўны, я бы сказаў. Ці проста вот эта іншая рыторыка, а палітыка застанецца той жа? Ну, зрэшты... Па-першае, я не зусім згодны, што Жук болей памяркоўны. Згадваю ягоныя выступы ў гэтым самым сумна вядомым клубе рэдактараў, у іншых прапагандысцкіх перадачах. Ведаеце, там галубоў няма, там усе ястрабы. Так што ён ніякі не ліберал. Гэта па-першае. Па-другое, вось, глядзіце, я сёння прачытаў такую канспіралагічную версію, маўляў, гэтая вось ракіроўка, гэтая перастаноўка, таму што Маркаў под санкцыямі еўразвязу, таму на яго месца паставілі Жука. Але я сёння адмыслова праверыў, так, Маркава яшчэ ў 21-м годзе ўключылі ў гэты чорны спіс, а Жука ў 24-м годзе. Таму няслушная гэта версія, бо атрымліваецца, што шыла на мыла памянялі. А чаму ён, Жук, я маю на ўвазе, вось так асцярожна выказаўся наконт магчымасці блакавання Ютуба? Заўважце, што ён там спаслаўся на Лукашэнку, і ён не падчас гутаркі з Лукашэнкам, а пасля ўжо даў гэты каментар, то бок ён даведаўся, што думае на гэты конт ягоны шэф, і Лукашэнка, відаць, усё ж такі сказаў, што не будзем мы чапаць гэты буржуйскі Ютуб. Чаму гэта асобнае пытанне, і ў мяне ёсць адказ на гэта пытанне. Ну, калі коротка, то гэта ж амерыканская карпорацыя, за ёй стаіць Трамп у прыватнасці, а Лукашенко, які марыць з Трампом падпісаць вялікую угоду, ну на што яму злаваць за гэтых трох каналаў кампаньёна праз тое, што заблакуе ён Ютуб у Беларусі. Ну, ёсць яшчэ прычыны, па якіх Лукашенко не хоча ісці гэтым шляхам. Напрыклад, таму што, я думаю, Коля яго трошкі адукаваў. Раней Лукашенко казаў, што інтэрнэт гэта там памыйка і ўсё такое, а цяпер ён трошкі іначай ўсё ж такі глядзіць. Ён разумее, што інтэрнэт і на яго эканоміка вельмі завязаная сёння, і потым на той жа Ютуб ходзяць значнай часткай такія людзі апалітычныя для таго, каб нейкі забаўляльны шукаць контент. І на што злаваць гэтых людзей, палітызаваць іх. Таму, я думаю, нейкія разумныя там узважаныя болей персоны з ягонага атачэння давялі Лукашэнку, што гэта будзе такі стрэл у нагу. Адсюль вось і гэта памяркоўнасць Жука. Гэта не ягоная памяркоўнасць, а таму, што шэф так сказаў. Так, сапраўды, спадар Александр, вы ўзгадалі, што Дмітрый Жук сказаў пра тое, што Лукашенко не з'яўляецца прыхільнікам забаронаў. Тым не менш, гісторыю з заблакаванымі некаторымі дзяржаўнымі медыямі на Ютубе Лукашенко акрэсліў, як ідзе вайна. І мы маем падзеі такім чынам. Спачатку мы маем блакаванне Ютуб-каналаў медыйных, прапагандысцкіх, а пасля мы маем змену
асобы на пасадзе міністра інфармацыі. Натуральна, паўстае пытанне, ці не могуць гэтыя падзеі быць звязаныя паміж сабой. Гэтае ж пытанне мы сёння задаем нашим гледачам, і на меркаванне нашых гледачоў менавіта знялі Маркава з пасады інфармацыі. Найбольш прагаласавалі 39% за варыянт, што праз блакаванне дзяржаўных СМІ на Ютубе. На вашу думку, ці гэтыя падзеі звязаныя? Навряд ці. Мне здаецца, што гэта такая канспіралагічная версія, таму што Міністэрства інфармацыі, яно ж не рэдагуе перадачы, не выпускае ў эфір. Найперш яно змагаецца з незалежнымі медыямі, абвяшчае іх экстрэмісцкімі і гэтак далей. Такая вось чорная праца. Але калі ўзяць за аснову вось гэту версію, што заблакавалі канал СТВ на Ютубе і яшчэ два рэсурсы пасля таго, як выйшла перадача Романа Пратасевича, сумна вядомага, і там былі апублічаны персанальныя звесткі заснавальніка беларускага расследавацельскага цэнтру Стася Івашкевіча. Дык вось, не Марка ўжо выпускаў у эфір гэту перадачу. І заўтра можа любая іншая перадача, там азаронак ці хто нешта падобнае адмочыць таксама. Таму я не думаю, што тут ёсць наўпроставая сувязь. Канешне, выпускаў не Маркаў, але тым не менш тое, што цяпер дазваляюць сабе дзяржаўныя медыі, прынамсі раней мы такога ўзгадаць не можам да 2020 года, каб такая рыторыка была. То бок у любым выпадку гэта мае быць пасыл зверху. І калі гэта было умоўна распараджэнне не пісьмовае Міністэрства інфармацыі, што такое можна дазволіць, ці можам спадзявацца, што са зменай асобы, якая кіруе Міністэрствам інфармацыі, будзе і тут змена? Я з вами згодны. До 2020 года ўсё ж такі беларуская дзяржаўная прапаганда нейкія адносныя, не тое, што стандарты датрымлівала, але мімікравала пад плюралізм. Я, дарэчы, сам до 2020 года мяне іншым разам запрашалі на розныя там ток-шоу, на той же канал АНТ. І трэба сказаць, што так выстрыгалі нейкія моманты, але адсоткаў 90 ішло ўсё тое, вся тая крытыка ўладаў з маіх вуснаў. То бок цэнзура была такая памяркоўная. Нейкі ўсё ж такі яны стараліся падабенства плюралізму намаляваць. І не толькі я, іншыя прадстаўнікі палітычных партый апазіцыйных хадзілі на гэтыя каналы. Цяпер гэтага няма і ў напамінку, і тут рыба з галавы гніе. Адмашку даў Лукашенко. Паглядзіце, каго ён хваліць, каго ён узнагароджвае медалямі, каму ён кувалду ўручыў, я маю на ўвазе гэтага Рыгора Азаронка. І кувалда гэта сімвал, натуральна, што трэба ўсіх малаціць па галаве. Таму ён зверху накідае менавіта такі стыль, і гэтыя прапагандысты расперазаліся. Тут іх бескультур'я, добра, табе не падабаецца апазіцыя, але ж калі проста лаюцца матам, калі дазваляюць сабе нейкія рэчы зусім якія ніжэй за плінтус, гэта ўжо абсалютная бескультур'я, абсалютныя комплексы пэўных гэтых аўтараў, дарэчы, называюць вось гэту такую дубалобную прапаганду аўтарскай журналістыкай, прыдумалі тэрмін. І ўвогуле, што тычыцца эўфемізмаў і ўсяго іншага, і Міністэрства інфармацыі, Міністэрства замежных спраў на тле блакавання гэтых каналаў, раптам яны згадалі пра свабоду слова, правы чалавека, што, маўляў, вось якое парушэнне з боку Ютубу. Калі трушчылі незалежную прэсу ў Беларусі, калі за краты кідалі рэдактараў і супрацоўнікаў недзяржаўных СМІ, тады яны маўчалі, тады яны не згадвалі пра свабоду слова і правы чалавека. А тут бачыце, як запелі. Так, пры гэтым, спадар Александр, на жаль, мусім завяршаць, але адно пытанне вам яшчэ мушу задаць акурат у гэты час, калі Маркаў перайшоў з адной пасады інфармацыйнай на прапагандысцкай, вось у Міністэрства культуры стала вядома, што амаль усе чаты, то бок амаль усе чаты і суполкі калоніі і СІЗА Беларусі прызналі экстрэмісцкім фармаваннямі. Это каля у спісе 10 тэлеграм-чатаў, 10 вайбер-чатаў і 3 суполкі ВКонтакце. Яны там пад экстрэмісцкім фармаваннем, пад дахам, я так зразумеў, не калонія, а СІЗА Калядзічы. Пакуль яшчэ самі
праваабаронцы не ведаюць дэталяў так гэтай справы, але з пункту гледжання фармальнага ўсе сваякі і ўсе ўдзельнікі гэтых чатаў цяпер належаць да гэтага экстрэмісцкага фармавання, адпаведна могуць ужытыя быць супраць іх рэпрэсій. То бок рэпрэсуецца ўжо нават не тое, што незалежныя медыі, дзейнасць незалежных медыяў ці падтрымка незалежных медыяў праз там расшар так інфармацыі, але нават рэпрэсуецца абмен інфармацыяй паміж беларусамі, паміж сабой, паміж грамадзянамі. Ці гэта вось новы ўзровень глыбіні рэпрэсіўнай машыны ў Беларусі, ці зноў некая памылка можа адбылася на вашу думку? Бо гэта акурат месца, дзе шукалі дапамогі беларусы, так? Ну, гэта не тое месца, дзе ты інфармацыяй. спадзяваўся, што атрымаеш пасля пераслед за гэта. Гэта рыса рэжыму жорстка аўтарытарная, які ўжо набывае рысы таталітарызму, што мы наглядна бачым пасля 20-го года. Тут для ўладаў праблема ў тым, і таму яны баяцца, што гэта нейкая непадкантрольная інфармацыя. Яны хочуць, каб усё было зверху, каб усюды стаялі вось гэтыя жукі, вось гэтыя маркавы і кіравалі і накідалі ідэалогію, якой, дарэчы, няма, як сам Лукашенко прызнаўся, акрамя таго, што ўсе мусяць быць адданымі правадыру. А калі нешта непадкантрольнае, то трэба глушыць, біць той самай кувалдай, якую Лукашенко некалі ўручыў Азаронку.